Зараз на полях Гомельской области золоты час. Аграры активно убирают кукурузу на зерне. Один из таких працовников – Александр Зычков. Мужчина працуе на прадпрыемстве «Искроветка» уже больше за 40 годов. Коллектив его любит и шануе, бо он старейший тракторист-машинист. Принцип Александра простый – якость на первом месте. Зерно хорошее и кукуруза хорошая. Урожай хороший, но погода мешает. У сельгоспрадпрыемстве «Искроветка» до уборки приступили ў ідэальны момант. Пачаткі дасягнулі аптымальнай спеласці. Яны шчыльныя, а зерне наліліся насычаным жоўтым колерам. І гэта адзін з галоўных паказчыкаў высокай якасці будучага корму. Галоўнае наладзіць камбайн так, каб мінімізаваць страты і пашкоджанне зерня. З гэтага участка ў Будакашлёўскім раёне ўраджайнасць складае 102 цэнтнеры з гектара. Для эфектыўнай работы ў палях штодня задзейнічаны 3 камбайны. Асноўным інструментам з'яўляецца зернеўборачны камбайн, абсталяваны спецыяльнай кукурузнай жаткай. За адзін дзень са спрыяльнымі умовамі надвор'я аграрыі намалочваюць больш за 170 тонн зерня кукурузы. Исключительно вся у нас кукуруза посеяна белорусской селекции, площадь 400 гектар. И если погода позволяет, погодные условия, самое главное погодные условия, потому что, выезжаем дождь, находимся от утра до зари в поле, до темна, убираем с фарами. Гомельскія аграрыі кожны дзень уносяць свой уклад у харчовую бяспеку рэгіёна. І кожны кукурузны пачатак на вес золата. Алеся Гурынга, Анна Кустачова, Владислав Козлов, телерадиокомпания «Гомель».